Прывітанне, дарагія сябры, з вами Андрей Хаданович і, як заўсёды, гаворым пра перакладчыцкую майстэрню. Наўздагон шостай сустрэчы, якая адбылася ў чацвер, яе справаздача. Мы размаўлялі пра пераклады з іспанскай, пра іспанамоўную паэзію і іспанамоўную прозу ў беларускіх перастварэннях. Мы разбіралі гэтыя тэксты, якія адважна прадставілі на разбор маладыя перакладчыкі Наталья і Андрей, а дапамагала нам у гэтых разборах спецыяльна запрошаная госця, экспертка, якая ласкава пагадзілася узяць удзел у паседжанні майстэрні, паэтка, перакладчыца, славістка, іспанка, якая зрабілася беларускай аўтаркай на радасць аматарам паэзіі і перакладу, Ángeles Espinosa Ruiz. У першай частцы Ángeles прадставіла сваю перакладчыцкую дзейнасць, прычым у абодва бакі, як перастварэнні з іспанскай на беларускую, так і з беларускай на іспанскую. Гэтых тэкстаў было болей, бо Ángeles даўно і плённа перастварае беларускую класіку. Перакладае санеты Янкі Купалы, перакладае рыфмаванкі і верлібры Максіма Богдановича, перастварае па-іспанску Міхася Стральцова. На занятку вельмі эффектна Ángeles прадставіла белую яблыню грому, знакаміты верш Рыгора Барадуліна, верш з нетыповым рэфрэнам, які пачынае, а не заканчвае кожную страфу. Белая яблыня, незменная канстанта ў гэтым радку, эпітет кожнага разу іншы. Уся музыка беларускага чарадзея слова загучала па-іспанску. Апроч класікі, Ángeles прадставіла пераклады сучаснай беларускай паэзіі, і мы ўсе пачулі, вельмі пераканаўча гэта прагучала. Перастварэнне верша Валентины Аксак з кнігі «Уцёкі з Полесся», перастварэнне верша Ганны Янкуты з кнігі «Конституцыя». Некалькі вершаў беларускай класікі прагучалі ў рэжыме віктарыны. Ці пазнаем мы, ці пазнаюць навучэнцы беларускі арыгінал па іспанскім гучанні. Прапаную вам далучыцца, сябры, да гэтай віктарыны слова Ángeles Espinosa Ruiz. Quisiera encontrármela a usted en la calle, en una queda noche azul y decir: ¿ve usted las enormes estrellas, las claras estrellas de Hércules? Hacia ellas vuela nuestro sol y se lleva la tierra con él. ¿Quiénes somos? Simplemente viajeros, caminantes de los cielos. ¿Para qué en la tierra hay luchas, peleas, tristeza y dolor, cuando todos juntos volamos hacia las estrellas? Думаю, нават тыя, хто не ведае іспанскай, але такіх сярод нас большасць, але ажывіліся і пазналі, як мінімум, на Геркулесе, та на зорках Геркулеса, якія чуваць і ў іспанскім перакладзе. Канешне, гэта Максім Богданович, адзін з першых у нашай паэзіі верлібраў. Я хацеў бы спаткацца з вамі на вуліцы у ціхую сінюю ноч і сказаць: бачыце гэтыя буйныя зоркі, ясныя зоркі Геркулеса. Да іх ляціць нашае сонца і нясецца за сонцем зямля. Хто мы такія? Толькі падарожныя, папутнікі сярод нябёс. Нашто ж на зямлі сваркі і звадкі, боль і горыч, калі ўсе мы разам ляцім да зор. 1915. А паспрабуйце, дарагія сябры, намацаць вухам, уявіць з іспанскага гучання пазнейшага паэта і менш хрэстаматыйны, менш вядомы нам верш. Глядзім і слухаем. Mezcla de Pinocho con Aelita, luminosa estrella en el cristal, triste y olvidada y exquisita, de noche me vienes a buscar.
Somnolienta bajo mi ternura, callas como flor del alelí, y entregada toda en tu hermosura, te echas en mis brazos a dormir. Y le rezo al sol, al cielo, al féretro, para que te alumbre su candor. Sobre tu dolor antiguo y gélido reinen la ternura y el amor. Y que no te traten con dureza, que en la arena puedas descansar, que los montes alcen tu cabeza y tus piernas bese el dulce mar, que con sus caricias de pan tierno borren tu penar y tu sufrir. Y seré yo entonces cielo eterno, cielo azul y eterno sobre ti. Хто пазнаў Уладзіміра Караткевіча ўжо па рытміцы той малайцом, а хто прыслухаўся да ключавых словаў Пінокіо і Аэліта па-гішпанску яшчэ крышачку пагугляў, мог атрымаць сумесь Бураціна з Аэлітай, так і гучыць першы радок лірычнага любоўнага верша Караткевіча. Сумесь Бураціна з Аэлітай, зорка незгасальная ў акне, сумная, прыгожая, забытая. Увечар ты прыходзіш да мяне, смешная і нібыта заспаная, пад пяшчотаю маёй маўчыш, а пасля аддана і рахмана засынаеш на маім плячы. І малюе сонца, неба, корсту, хай яны палаюць над табой, над тваёй былою крыўдай жорсткай, вечнай, пяшчоты і любоў, хай не будуць да цябе суровыя, на ласкавы пакладуць пясок, горы вечныя ўзнясуць у галовах, успеняць мора добрае ля ног, нагадуюць цёплай ласкі хлебам, сцішаць успамінаў злых прыбой, і тады я стану вечным небом, синим вечным небом над тобой. 1967. А яшчэ некалькі гішпанскіх вершаў мы пачулі па-беларуску. Але зараз прагучыць тэкст, якога не было на нашай майстэрні, але які паэтка і перакладчыца запісала спецыяльна для нашай справаздачы. Паспрабуйце пазнаць ужо па арыгінале. Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Escribir, por ejemplo, la noche está estrellada y tiritan azules los astros a lo lejos. El viento de la noche gira en el cielo y canta. Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Yo la quise y a veces ella también me quiso. En las noches como esta la tuve entre mis brazos, la besé tantas veces bajo el cielo infinito. Ella me quiso, a veces yo también la quería. ¿Cómo no haber amado sus grandes ojos fijos? Puedo escribir los versos más tristes esta noche, pensar que no la tengo, sentir que la he perdido, oír la noche inmensa, más inmensa sin ella, y el verso cae al alma como al pasto el rocío. ¿Qué importa que mi amor no pudiera guardarla? La noche está estrellada y ella no está conmigo. Eso es todo. A lo lejos alguien canta. A lo lejos. Mi alma no se contenta con haberla perdido. Como para acercarla mi mirada la busca. Mi corazón la busca y ella no está conmigo. La misma noche que hace blanquear los mismos árboles, nosotros desde entonces ya no somos los mismos. Ya no la quiero, es cierto, pero cuánto la quise. Mi voz buscaba el viento para tocar su oído. De otro será de otro como antes de mis besos. Su voz, su cuerpo claro, sus ojos infinitos. Ya no la quiero, es cierto, pero tal vez la quiero. Es tan corto el amor y es tan largo el olvido, porque en noches como esta la tuve entre mis brazos. Mi alma no se contenta con haberla perdido, aunque este sea el último dolor que ella me causa, y estos sean los últimos versos que yo le escribo. Гэта быў Пабло Неруда, вялікі чылійскі паэт, адзін з
ці адна з вяршыняў гішпанамоўнай паэзіі 20-го стагоддзя. Мне здаецца, вельмі годна пераствораны па-беларуску. Паслухайце, як у паэткі-перакладчыцы выйшла. Могу написать сёння найсумнейшие словы. Написать вунь, наприклад, што ноч поўная зорак, і блакітным святлом дрыжаць яны здалёку. Спявае начны вецер у высокіх нябёсах. Могу написать сёння найсумнейшыя словы. Кахаў яе, а часам яна мяне кахала. Много таких ночей провели мы ў абдымках. Я цалаваў яе пад безмерным надзор'ем. Яна мяне кахала, а часам я таксама. А як жа не кахаць так нахнёныя вочы? Могу написать сёння найсумнейшыя словы і думаць пра яе, і чуць яе адсутнасць, і слухаць без яе, як ноч глыбейшай стала, і падае радок, як раса на траву. І што, калі каханне маё яе згубіла? Поўная зорак ноч, яе няма са мною, гэта ўсё. А здалёку чуваць песню, здалёку. Мая душа не можа ўспрымаць такую страту. Вочы вераць у цуды, і зноў яе шукаюць. Сэрца яе шукае, яе няма са мною. Ноч, у якой бялеюць тыя самыя дрэвы, а з ёю мы, бадай, ужо даўно не тыя. Яе ўжо не кахаю. Але як кахаў моцна. Мой голас шукаў вецер, каб знайсці яе вуха. Будзе належаць іншым, як раней пацалункам маім. Стануць чужымі яе вечныя вочы. Яе ўжо не кахаю. Можа, яшчэ кахаю. Каханне памірае, а забыццё трывае. Много таких ночей мы провели ў абдымках. Моя душа не можа ўспрымаць такую страту. Не, нават калі гэты апошні яе боль. І нават калі гэты апошні ёй радок. У другой уласна працоўнай частцы майстэрні мы разбіралі адно апавяданне, не абы якое апавяданне, і некалькі лірычных твораў сучаснай гішпанамоўнай паэзіі. Спадарыня Наталля прадставіла апавяданне, цалкам прадставіла апавяданне Мануэля Рываса «Язык матылькоў». Аўтар маладзейшы і не заспеў грамадзянскую вайну ў Гішпаніі, але матэрыял выйшаў вельмі балючы і актуальны для нас. Тое, як наспявае канфлікт, тое, як падзяляецца грамадства, тое, як яшчэ учорашнія сябры вымушаныя рабіцца ворагамі, а людзі пад прыгнётам страху мусяць паводзіцца лаяльна і часам асуджаць, публічна асуджаць людзей, якіх яны зусім не лічаць злачынцамі, здраднікамі, негоднікамі. Але мы, далібог, уласна перакладчыцкімі праблемамі займаліся, сярод якіх, безумоўна, натуральны парадак словаў, беларускі сінтаксіс, які мусіць натуральна гучаць і свабодна дыхаць у перакладзе, бо пераклад, паўтараю нестомна, гэта найперш напісанне тэксту на тваёй мове, а не толькі перанясенне словаў у словы іншай мовы, а фрагментаў культуры ў іншы культурны кантэкст. Нібыта ягоныя словы, поўныя энтузіазму, мелі эфект магічных лінзаў. Пагадзіцеся, ўсё зразумела, ўсё правільна, ўсё ў меру літаратурна, але стылістычна грувастка і засуха. Калі пазбыцца гэтага мелі эфект, калі сфармуляваць поўныя энтузіазму папрасцей, напрыклад, нібыта ягоныя палкія словы дзейнічалі як магічныя лінзы, усё робіцца нармальна.
Зрэшты, можна яшчэ лепей. Веру, што перакладчыцу нашай заўвагі натхняць на стваральную працу. Я быў улюбёны у гэтага настаўніка. Канструкцыя, якая дае так званую дуаль. Хто да каго ставіцца з сімпатыі? Ці то вучань, улюбёнчык у настаўніка, ці проста перакладчыца паслядоўна размяжоўвае, як часам мы каханне і любоў не рызыкнула сказаць слова, якое ўсё б добра падкрэсліла і двухсэнсоўнасці адляцелі б. Я быў закаханы ў гэтага настаўніка. Цікавая праблема, якая часта падпільноўвае перакладчыкаў прозы, але ў ходзе заняткаў нашай майстэрні праявілася напоўніцу ўпершыню. Ненаўмысныя рыфмы, якія не прадугледжаныя арыгіналам, але так нелоўка як бы складаюцца словы ў перакладчыка, асабліва калі слова ўжываецца па-за кантэкстам, калі перакладчык перакладчыцы не перачытвае сабе ў голас, скажем, цэлы абзац, глядзіць, як слова ляжыць у сказе, а сказ у шырэйшым кантэксце. Двое маіх дзядзькоў, як і процьма іншых юнакоў, эмігравалі ў Амерыку, каб пры дасягненні 18-гадовага ўзросту не трапіць на мараканскую вайну. Цэлы суплёт праблем пры дасягненні 18-гадовага ўзросту. Пагадзіцеся, грувастка, суха і па-канцылярску. Можа быць, дасягнуўшы 18 і годзе, усё робіцца проста і па-мастацку. Ну і дзядзькоў, юнакоў, якіх трэба. Адразу хочацца далей рыпаваць яшчэ 3-4 рыфмы нанізаць на гэтыя сугуччы. Можа быць, двое маіх дзядзькоў, як і процьма іншых маладзёнаў, і чытаем далей, проза застаецца прозай. Але калі я дабег да пляцоўкі для музыкаў, то азірнуўся і ўбачыў, што ніхто не гоніцца за мной, што я тут адзін са сваім страхам, мокры ад поту і сікаў. Музыкаў, сікаў, разведзеныя канструкцыі, конечно, трэба мець чэпкую памяць, каб гэтыя словы засацыяваць, але я гэтай прыкрай асацыяцыі не магу пазбыцца. А тэкст вельмі смачны, ён апавядае пра траўмы хлопчыка, які толькі прыходзіць у школу і ад пярэпалаху, ад складанага суплёту пачуццяў, напрудзіў сабе ў штаны і уцёк ад гэтай ганьбы. Але музыкаў, сікаў патрабуюць нейкай дапрацоўкі мастацкай. Сікамі мы ахвяраваць, безумоўна, не можам. Гэта найэфектнейшае ў гэтым фрагменце. То можа, але калі я дабег да музычнай пляцоўкі, наступным днём мне не дазволілі пакідаць дом. Фатальна на суседніх старонках ужо 3-й раз гэтыя рыфмападобныя гукаспалучэнні. Можа быць, наступнага дня ці проста назаўтра мне не дазволілі пакідаць дом. Дзень прыйшоў з той пэўнасцю, якая маецца ў ката, калі той надзявае апратку для выканання прысуду. Першая заўвага ад нашай кансультанткі, ад Анхелы. Слова «кат» стаіць у незручным склоне, калі хочацца аж паставіць націск, каб ката і ката развесці, але можна і больш глобальную прэтэнзію прад'явіць з той пэўнасцю, якая маецца і гэтак далей. Пагадзіцеся, зноў з-за грувастка і засуха, а эмоцыя зразумелая. Хлопчык не хоча ў школу, і дзень, калі трэба ісці, надыходзіць як момант, калі асуджаны на смяротнае пакаранне чуе крокі свайго, магчыма, ката, і кожны такі крок можа быць апошнім, то, можа, дзень прыйшоў няўхільны быццам кат, што і
усё далей працуе і ўражвае чытача. Я сядзеў за апошняй партай, напалову схаваўшыся за ёю ў спадзеве быць незаўважаным і па сканчэнні заняткаў даць лататы са школы і лётаць як агаломшаны па Аламедзе. Ці можна лётаць як агаломшаны? Памятаеце этымалогію слова агаломшыць ці ашаламіць? Хутчэй за ўсё будзе круціцца уваччу і будзе не да бегання, то, можа быць, лётаць як шалёны, лётаць на злом галавы. Па сканчэнню заняткаў, далі Бог, а пасля заняткаў і па ўсім. Дагэтуль я памятаю ў нейкай мяшанцы здзіўлення і меланхоліі. Памятае ён ці згадвае, мне здаецца, трапнейшае слова стане, згадваю, у мяшанцы ці з нейкай сумесю здзіўлення і меланхоліі. Прыемнае адчуванне, калі, абмяркоўваючы тэкст, ты бачыш, як усё становіцца на свае месцы. Маўчанне Дона Григорыя, гэта пра настаўніка, выглядала як сродак паказаць нам, што ён вельмі сярдуе. Усё нібыта і правільна выглядала як сродак паказаць, толькі гэта пакуль што не літаратура, не мастацкая проза. Можа быць, маўчанне Дона Григорія выразна паказвала нам, што ён вельмі сярдуе і ўсё ізноў на месцах. Цікава назіраць, як чалавек літаратурны спрабуе перадаваць штосьці экспрэсіўнае, напрыклад, лаянку. Курвель, выблядак, тваю маці. Я ніколі не чуў, як бацька на кагосьці так казаў, нават калі ён лаяўся на суддзяў падчас футбольных матчаў. Маці, безумоўна, гэта маці, а для лаянкі абсалютна ненатуральнае гэтае сполучэнне. Давайте зірнем на тое самае ад іншага боку. Курвель, выблядак, сучын сын, хочаце з адным чи хочаце з двума, і ўсё становіцца на сваіх месцах і выконвае сваю экспрэсіўную функцыю. Другі перакладчык, гаспадар Андрэй, ласкава прадставіў цэлы россып цікавых сучасных гішпанамоўных верлібраў, паэтак і паэтаў. На просьбу арганізатараў Андрэй прадставіў гэтыя тэксты ажно ў 3 слупкі: арыгінал злева, мастацкі пераклад зусім справа, а пасярэдзіне тое, што часам называецца падрадкоўнікам, а часам называецца даслоўнікам. І вось гэты чытанне і параўнанне даслоўніка з нібыта выніковым мастацкім перакладам наводзіць на пэўныя думкі. Часам сучасны верлібр ёсць досыць мінімалістычнай штукай, і перакладчыка, асабліва калі ён выходзіўся ў нетрах сілаба-танічнай традыцыі, часам гэта на постсавецкай тэрыторыі адбываецца, цягне гэта рытмізаваць, цягне гэта упрыгожыць сугуччамі ажно да рыфмаў. Часам гэта ідзе на карысць тэксту, калі робіцца далікатна, а часам проста інакшыць паэтыку. З'яўляюцца неабавязковыя словы, якія выбіваюцца з кантэксту, якія проста могуць супярэчыць аўтарскай задуме. Карацей, вечная праблема адсябедзіны. Я часам задаюся пытаннем, ці не ўсе мы апошнія прамоўцы таго, што мы кажам. Гэта проста ў даслоўніку. І часам думаю, ці не ўсе мы апошнія носьбіты сваёй мовы, дагаворвае перакладчык за аўтара тэксту. І ўсё б добра, каб гэтыя носьбіты мовы сустракаліся ў тэксце ўпершыню, але яны ўжо былі на пачатку верша. Такім чынам, тое, дзе аўтар
пазбягае паўтору, па-беларуску робіцца паўторам, закальцоўваецца. Тое, што аўтар палічыў патрэбным сказаць па-рознаму, па-беларуску двойчы кажацца аднолькава. Той выпадак, калі, можа, і не варта было нічога з тым падрадкоўнікам рабіць. Гэты даслоўнік ужо ёсць мастацкім перакладам. Альбо адвечная праблема мілагучнасці, немілагучнасці словаў на стыку. Помніце, як дзядзьку Якубу Коласу рабілі заўвагу? Мароз, дзядуля, хопіць нас у жопу жаць, да? У жопу жаць. Альбо у жапівоне зацвілі класічны прыклад такой немілагучнасці. Якуб Колас выйшаў дасціпна з той сітуацыі, сказаўшы: пакідайце, па-беларуску няма такога слова. Але я б раіў аўтарам, перакладчыкам усё-такі прамаўляць сабе, працуючы ў голас, і думаць пра непатрэбныя асацыяцыі, якія могуць у чытача ўзнікнуць. Шмат з яе словаў ужо мёртвыя чытаем у даслоўніку. Шмат з яе словаў ужо памерлі чытаем у перакладзе. Можа быць, варта пакінуць гучанне даслоўніка. Вось яны з мэтай рытмізавання, уварвання перакладчыка у тэкст. Праз увесь тэкст Надзі Лопес Гарсіі праходзіць у дождж, у дождж, у дождж. У дождж прыходзіш ты, з табой хада жыцця, што адкрывае дарогі. Пад дажджом прыходзіш ты, а з табой плынь жыцця, што адкрывае шляхі. Відавочна рытмізацыя, відавочна тэкст крышачку больш рытмічна нагадвае арыгінал з гэтым пад дажджом, але ці ёсць гэтае пад дажджом эквівалентным перакладам вобразнасці у дождж? Усякае пад дажджом гэта у дождж, але, безумоўна, не ўсякае у дождж гэта пад дажджом. Першая сітуацыя больш глобальная, універсальная, можа быць, і пакінуць гэтую больш універсальную версію. Альбо Марга Бланко чытаем падрадкоўныя радочкі, даслоўнік. Тут няма паўночнага ззяння, але неба есть з зелені палёў. Тут не расце ні казялец, ні святаяннік. Але якая розніца, калі, пацалаваўшы цябе, я мімаволі злучыў мора і таполі. Першы сігнал ужо ў даслоўніку. Часам трэба пагугліць сёе-тое пра аўтара, якім можа аказацца і аўтаркай. Прычым, як сцвердзіла кансультантка Анхела, ніякага сігналу нейкай лірычнай маскі, дыстанцыі таго, што змяніўся пол, то, можа быць, не злучыў, а злучыла море і таполі. Але глядзіце, што адбываецца ў перакладзе. Тут няма паўночнага ззяння, але неба з'ядае зелень палёў, не растуць казяльцы, не расце святаяннік, пакуль усё на карысць тэксту ў мастацкі перакладзенай версіі. Але далей трывожна. Але што калі мімаволі пацалунак з табой вакамгненна злучыў у адно неабсяжнае мора і таполі? Наколькі верлібр ператвараецца ледзь не ў белы верш, а белы верш упрыгожваецца яшчэ і канцавой ключавой рыфмаю. Той халяўны моўны падарунак мімаволі таполі, але ці ўваходзіла гэта ў мастацкую задуму аўтаркі? Я трывожна думаю і не до конца пагаджаюся з такім рашэннем. Пацалунак з табой штосьці мяняе, абстрактны пацалунак там, дзе ёсць герой ці гераіня, якая цылуе, і свет мяняецца. Не сушым абстракцыі, вяртаем актыўны дзейнік актыўнага героя. Вакамгненна злучыў адно неабсяжнае мора і таполі, і вакамгненнасць, і неабсяжнасць
перакладчыцкая адсябеціна. Тэкст як бы раздзьмуваецца, робіцца больш балбатлівым, але і неабавязковым. Словы з агульнага ж рэпертуару штампаў нічога добрага да верша ў перакладзе не дадаюць. То, можа быць, і абысціся без іх. Будем верыць, што спробы перакладаў дачысціцца і давядуцца да дасканаласці. Хочацца і язык матылькоў, і падборку сучаснай іспанскай паэзіі пабачыць у беларускім друку, альбо, можа быць, і у беларускіх кніжках, якія з'явяцца неўзабаве. Тым больш, што працягваецца добрая традыцыя. Нашу перакладчыцкую майстэрню наведваюць незалежныя беларускія выдаўцы. Апошняя сустрэча пачалася з візіта, з прэзентацыі, з прадстаўлення спадарні Валентины Андрэевай, галоўнай рэдактаркі кракаўскага выдавецтва «Гутенберг». Хочацца верыць, што гэтае навядзенне мастоў, знаёмстваў між перакладчыкамі, перакладчыцамі і выдаўцамі скончыцца з усеагульнай карысцю. І для выдаўцоў новыя перакладчыкі прынясуць з сабой новыя прапановы, і перакладчыкі, перакладчыцы атрымаюць поле для свайго самасцвярджэння, для сваёй рэалізацыі ў тэкстах, у кніжках. Ну і ўсё гэта адбудзецца да радасці нас, грэшных чытачоў і чытачак, якія любяць, калі сусветная літаратура раптам загаворвае па-беларуску. Дзякуй за ўвагу. Да пабачэння на чарговых справаздачах пра перакладчыцкую майстэрню.